Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягваем мы гэтае абмеркаванне традыцыйна ўжо ў гэты дзень і ў гэты час, раз на 2 тыдні у нас у эфіры прадстаўніца па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета, экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, магістарка эканомікі. А зараз я ўжо магу дадаваць яшчэ одно дэлегатка координацыйнай рады 4-го склікання Аліса Рыжыченко. Добрый день, спадарня Аліса. Добрый день, Змитер. Добрый день, глядачи. Ну что, можно вас да, можно вас віншаваць, что у вас еще одна, выбачайте за это слово, регалия у вашей сіві дадалася. Да, так, можно віншаваць. Конечно, шмат пытанняў да яўкі, але я сапраўды не думала, что будзе больш яўка, больш за 3000. Шмат пытанняў да таго, што к нам прыходзілі паведамленні, што людзі не могуць зайти на платформу, праз якую галасаваць, што не працуе аплікацыя. І як я поняла з прэс-канферэнцыі выбарчай камісіі, не ўсе вось гэтыя запыты і спробы зайсці на платформу былі ўлічаны, таму што ўлічвались толькі тыя, якія ці падавались у службу падтрымкі, ці тыя, якія ўжо праходзілі некалькі этапаў, каб атрымаць гэты бюлетень. А тыя запросы, якія наўпрост заходзілі на сайт і там нічога не працавала, і людзі наўпрост выходзілі, яны не былі ўлічаны, і, на жаль, канешне, мы не бачым сапраўдныя лічбы, колькі ўсё ж людзей спрабавала прагаласаваць. Вось. Але я разумею, што вось гэта у адсотках сапастаўлення, колькі кожны спіс атрымаў галасоў, ён бы застаўся такім жа, таму што як і нашы выбаршчыкі не маглі галасаваць, не маглі зайсці на сайт, так і выбаршчыкі іншых спісаў таксама сутыкались з такімі перашкодамі, з такімі праблемамі, таму тут не пытанне, хто сколькі месцаў і мандатаў атрымаў, а пытанне ў тым, ці бачым мы насамрэч вось тыя лічбы, колькі людзей сапраўды спрабавала прагаласаваць. Спадарня Аліса, я вот что-то не асабліва заўважыў падчас гэтай выбарчай кампаніі, хаця там троху намёкаў было, але вот падчас папярэдняй вельмі шмат было прэтэнзій, ну найперш да Паўла Латушкі, які і на той момант быў прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінета плюс кіраўніком НАО, але тут самае галоўнае, што быў прадстаўніком у кабінеце, яму казалі, що ж такі канфлікт інтарэсаў. Вы і ў кабінеце, вы і ў координацыйнай радзе, прычым лідар спісу і гэтак далей. Вы не лідарка спісу, нумар 2, але, як это кажуць у Бібліі, і апошнія стануць першымі, а другія стануць першымі, перафразуем, да? Але вам не прад'яўлялі гэтую вот таксама такое как бы абвінавачанне пра канфлікт інтарэсаў, пра неабходнасць ідзеш у координацыйную раду, сыдзі з кабінета і гэтак далей. Вот вы не бачыце тут нічога такого? Слухайте, асабіста я не чула ў свой адрас вось такія прэтэнзіі, так сказаць, ці прапановы, каб я пакінула кабінет і сваю пасаду ў кабінеце, калі я збіраюсь ісці ў координацыйную раду. Але так наўпрост у дачыненні ўсіх спісаў звучалі гэтыя так званыя прэтэнзіі, што чаму вы займаеце некалькі пасадаў адначасова. На мой погляд, перш за ўсё, гэта нармальная дэмакратычная палітычная практыка, якую мы бачым у розных краінах еўразвязу, калі парламентарыі таксама з'яўляюцца і міністрамі. І, на мой погляд, калі мы гаворым пра менавіта координацыйную раду і аб'яднаны пераходны кабінет,
тых умовах, у якіх мы працуем, гэта толькі будзе умацоўваць нашу супрацу, Таму што калі ёсць людзі, якія працуюць і у каардынацыйнай радзе і у аб'яднаным пераходным кабінеце, яны разумеюць, як працуюць розныя структуры, і яны адразу бачаць, што неабходна паляпшаць у гэтай супрацы, які, напрыклад, рабочыя групы ствараць і гэтак далей. І як вось гэтую супрацу налажваць, каб гэтыя механізмы працавалі і каб было супрацоўніцтва паміж усімі інстытутамі дэмакратычных сіл, каб ніхто не быў, скажем так, адрознены. Вось там каардынацыйная рада сама па сябе нешта там прымае нейкія рэзалюцыі, аб'яднаны пераходны кабінет сам па сябе і так далей. І гэта датычыцца таксама і пытанняў санкцыйнага ціску, і пытання распрацоўкі эканамічных рэформ і сацыяльных рэформ, і пытанне таксама тых механізмаў, якія могуць прымацца на палітычным узроўні, які датычацца легалізацыі беларусаў у розных краінах Еўрапейскага звязу. Таму я бачу тут толькі добры ўплыў і умацаванне гэтых структур і супрацы паміж гэтымі структурамі. Але, спадарня Аліса, уявім сабе сітуацыю, што вы прыязджаеце у якасці прадстаўніка каардынацыйнай рады, ну і кабінета заадно. Ну, як каардынацыйная рада, найперш? Ну, напрыклад, там, на пасяджэнне парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, ці яшчэ ў якую-небудзь еўрапейскую інстытуцыю, дзе заводзіце размову пра неабходнасць там увядзення новых санкцый, там ці там, скажем, рабіць нейкія дзеянні, каб, скажем, скасаваць і не даць магчымасці абыходзіць санкцыі, ці яшчэ што-небудзь такое там выстаўляеце еўрапейскім калегам, а яны вам кажуць: слухайте, спадарня Аліса, вы нам падабаецеся, мы вашыя кампетэнцыі цэнім, але каго вы прадстаўляеце? 3,5 чалавекі, якія прагаласавалі за ваш спіс. Ну, что это за легітымнасць? Что вы тут, ад каго, ад чыйго імя вы тут нам асабліва тут нешта задвигаеце? Вот наколькі реально, ну, просто я читаю такія каментары, что, маўляў, якая у іх легітымнасць зараз будзе при такой яўцы? Як вот вы ацэньваеце, наколькі ўсё ж таки гэта будзе ўплываць на тое, як да вас будуць ставіцца, ўспрымаць вас і вашыя словы? Я думаю, наши міжнародныя партнёры добра разумеюць сітуацыю і ўмовы, у якіх мы працуем. І калі, дарэчы, ясна, што як людзі, якія ў Беларусі знаходзяцца, а таксама і тыя, хто з'яўляецца дыяспорай і знаходзяцца па-за межамі, але маюць свой кол унутры краіны, ці ездзяць, напрыклад, назад у Беларусь, каб наведаваць сваякоў. Яны ўсе баяцца рэпрэсій, якія будуць прыняты у дачыненні да іх, калі яны прагаласуюць. І гэта зразумела. Слухайце, я сама сутыкаюся з гэтымі рэпрэсіямі штодзённа, моя матуля штомесячна, таксама вось літаральна спачатку галасавання да маёй матулі прыйшлі дадому, правялі вобшукі, допыты і так далей. І гэта ўжо не першы раз. І нашы міжнародныя партнёры, яны разумеюць, чаму такая яўка. Таму што калі б не было гэтых рэпрэсій, калі не было б гэтых рызыкаў, тады б мы пабачылі зусім іншую яўку. Але зараз даже тыя людзі, якія знаходзяцца па-за межамі, яны разумеюць, што не зараз, праз год, напрыклад, яны паедуць у Беларусь да сваіх сваякоў. І ёсць рызыка, што гэтыя дадзеныя будуць зліты, ці нешта яшчэ адбудзецца, і сілавікі неяк даведаюцца, што яны прымалі ўдзел у гэтым галасаванні. І яны адмаўляюцца галасаваць і прымаць удзел у галасаванні, таму што ёсць вялікая рызыка, што будзе у дачыненні іх прыняты нейкія рэпрэсіі. Таму я не бачу тут ніякай праблемы ў тым, як гэта даносіць да нашых міжнародных партнёраў. Тым больш у нас на выбарах былі міжнародныя партнёры ў якасці назіральнікаў незалежных. Яны ўсё бачылі, якія DDoS-атакі адбываліся на гэтую платформу. Яны бачылі і запытвалі ў кожнага з нас, ці сутыкаемся мы з рэпрэсіямі нейкімі, і яны ведаюць пра вобшукі ў сваякоў, і гэта адбылося не толькі з нашым спісам, не
толькі за мной, але і з прадстаўнікамі іншага спісу. І ў нашым спісе таксама не толькі я сутыкнула з гэтым. Таму міжнародныя партнёры гэта ведаюць. Яны разумеюць, чаму такая нізкая яўка. Гэта якраз не пытанне легітымнасці или пытанне нецікавасці беларусаў да Коордынацыйнай рады, а пытанне жорсткіх рэпрэсій са стороны рэжыма, які, як ён кажа, калі б Коордынацыйная рада не была б такой важнай, не была б такой цікавай для міжнародных партнёраў, не мела б ніякага ўплыву, тады б рэжым насамрэч не паводзіў сябе вось так, як ён паводзіў у перыяд выбараў. Дякую. Ну что ж, я думаю, что мы і дзеянні Коордынацыйнай рады увогуле стаўленне да яе у грамадстве і з чаго ад яе чакаць, што яна можа зрабіць. Не адзін раз яшчэ да гэтай тэмы будзем вяртацца, але карыстаючыся тым, што у нас у эфіры ўсё ж таки магістарка эканомікі, давайте пра эканоміку і давайте пра тое, што ну як звычайна цікавіць вельмі наших гледачоў і слухачоў, гэта ну у тым ліку курсы валют. Але пачнем вось з таго, што ну мы з вами і ў папярэдніх праграмах ужо казалі пра тое, што тренд вызначыўся на зніжэнне курса долара амерыканскага, і то бок тое, што адбываецца зараз, адбывалася апошнія дні, не стала ўжо там для нас шокавай навіной. Гэта ўжо так как бы чакана, нягледзячы на тое, што нават ужо такія загалоўкі былі, што долар прабіў псіхалагічную адзнаку там курса свайго і гэтак далей. У той же час, ну звычайна, калі курс долара падае, то нармальныя людзі, ну беларусы, звычайна так і рабілі заўсёды, лавілі такі момант, ну кожны вот у адпаведнасці са сваімі ашчушчэннямі і бежалі в абменнікі, каб накупіць таннага долара, таму што праз пэўны час ён привыкли думаць беларусы падаражэе і выйграюць яны прынамсі на гэтым. І вось я читаю рэпартаж про тое, ну дакладней як агляд про тое, что адна з карыстальніцаў тиктока рассказала про чэргі цэлыя, якія ёсць каля абменнікаў у Мінску. Людзі скупляюць валюты, і вот она так как бы піша здзіўлена: вот калі ласка, а кажуць беларусы нішчэброды, а тут вон чэргі стаяць, перада мной жанчына адразу адным махам 10 000 долараў купіла. І тут у мяне два пытанні. То бок гэта сапраўды нічога дзіўнага у тым, што адбываецца з курсам долара, наколькі правільна дзейнічаюць беларусы, што цяпер бягуць і скупляюць гэтыя долары, ну і чаго чакаць бліжэйшы час? Ну насамрэч тут патрэбна разуменне, чаму гэта адбываецца. Гэта не толькі адбываецца таму, што вось зараз амерыканскі курс долара трошки слабее у дачыненні іншых валют, але таксама там ёсць валацільнасць. Калі мы глядзім напрыклад на апошні тыдзень, там трошки іншая сітуацыя і іншыя тэндэнцыі. Але зараз таксама, ну не толькі зараз, мы заўсёды назіраем на тое, што адбываецца з курсам долара у Расійскай Федэрацыі. І насамрэч там зараз імпарцёры даюць мала попыту на долар. Пры гэтым экспарцёры, якія зараз прадаюць за павышаныя кошты нафту, там перапрацоўчыя нафтавыя розныя тавары за большыя кошты, таму што зараз гэты энергетычны крызіс адбываецца звязаны з канфліктам на Бліжнім Усходзе, то і курс расійскага рубля таксама умацоўваецца у параўнанні з доларам. Ну і таксама гэта адбываецца ўсё у Беларусі. Што датычыцца беларусаў? Калі мы гаворым, што вось стаіць чарга у нейкія абменнікі, і там нейкі кейс, калі адна жанчына купіла там 10 000 даляраў, ну можа яна займаецца бізнесам, ці яна працуе нейкім бізнесам, бухгалтарам, ці нейкім яшчэ кім, не ведаю, і вось купіла. Но гэта адзіны кейс. Астатнія наўпрост могуць стаяць, каб купіць на апошнія грошы 100 даляраў, каб нешта зарабіць, таму што разумеюць, што доўгі час так не будзе адбывацца, таму што
насамрэч зараз будзе павышацца інфляцыя, таму што вось гэты энергетычны крызіс ён паўплывае на кошты на ўсе тавары, на інфляцыю ў розных краінах, у першую чаргу таксама на інфляцыю ў Злучаных Штатах Амерыкі, і тады павышаецца цэнтрабанкам стаўка, то бок інструменты розныя для інвеставання ў Амерыкі у Злучаных Штатах Амерыкі становяцца больш цікавымі для інвестараў, і тады умацоўваецца курс долара. Вось калі гэта будзе адбывацца, тады мы будзем бачыць таксама гэты паўплыў на курс долара у адносінах да расійскага рубля, і таксама гэта будзе адбывацца і ў Беларусі. Таму зараз так вельмі добры час, каб покупаць долары, калі у вас есть такая магчымасць і нешта там потым зрабіць на гэтым, і трошки пачакаць, таму што і расійскія эксперты, таксама і эканамісты прагназуюць, што курс расійскага рубля будзе аслабеваць по отношению к долару, тому што і дзяржаве самой Расійскай Федэрацыі гэта не вельмі добра, калі курс такі моцны, таму што ён не адпавядае таму курсу, які закладзены ў бюджэт Расійскай Федэрацыі. Там і так існуе вельмі вялікі дэфіцыт. Таму так трошки неабходна пачакаць, і будуць змены з гэтым курсам. Таму беларусы ці правильно яны робяць, так правильно робяць. Ці можна гаворыць пра тое, што ў беларусаў ёсць грошы, і вось стаіць чарга? Ну, я б так не казала, таму што адзін стаіць і покупае 10 тысяч доляраў, а іншы чалавек покупае там 100 доляраў. Ну, і пасярэдзіне где-то 5,50 атрымліваецца таму. На кожнага, да. Таму нельга казаць, што гэта вось беларусы такія багатыя. Ну, тут я згодны. З іншага боку, калі мы кажам, разважаем пра тое, як можа змяніцца курс валют і што на яго ўплывае, вот я читаю інфармацыю пра тое, што, як вы бачылі, таксама днямі Мінфін ЗША дазволіў, ці дакладней працягнуў яшчэ на месяц дазвол краінам свету закупляць расійскую нафту. Ну вот на фоне гэтай сітуацыі з закрыццём Ірана Армузскай пратокі. І на думку экспертаў, гэта рашэнне можа падтрымаць прыток валюты ў Расійскую Федэрацыю і умацаваць расійскі рубель, а ўскосна паўплываць на курс беларускага рубля да долара. То бок паўплываць, это значит узмацніць у дадзеным выпадку. А калі узмацняецца беларускі рубель, то слабее амерыканскі долар. Так атрымліваецца. То есть мы чакаем наадварот, што яшчэ можа паслабець. Гэта так, але ў Расіі таксама ёсць бюджэтнае правіла, у рамках якога Мінфін покупае даляры. І то бок яны могуць павялічваць гэтую пакупку, каб збалансаваць курс. Як я уже казала, што вельмі моцны курс расійскага рубля, ён не выгадзен Расійскай Федэрацыі, таму што гэта сильны ціск на бюджэт Расійскай Федэрацыі, у якім і так шмат праблемаў. Таму зараз гэта не вельмі добра для Расійскай Федэрацыі, і калі гэта будзе адбывацца і курс будзе ўмацоўвацца яшчэ больш, то могуць прынятыя у рамках гэтага бюджэтнага правіла наўпрост Мінфін будзе скупаць больш даляраў. То бок ён будзе фармаваць гэты попыт на іностранную валюту ўнутры краіны. Добра, давайте, можа быть, наколькі адно з рашэнняў, якое прыняў, ну, да прыкладу, пакуль што мы ведаем толькі пра польскі банк ПКО, наколькі яно паўплывае, можа быть, на беларусаў. Так вось, мы ведаем пра тое, што з-за санкцый, там, скажем, уведзеных захадам у дачыненні, у тым ліку беларускіх банкаў, там, скажем, картачкі гэтых банкаў за мяжой не працуюць, валютныя аперацыі не праходзяць, пераводы немагчыма рабіць і гэтак далей. Ну, гэта звычайныя банкі, куды беларусы могуць там пайсці, там картачку сваю завесці і з якой там паехаць на захад і апынуцца, скажем так, у сітуацыі непрыемнай. У дадзеным выпадку размова ідзе пра тое, што польскі банк ПКО дадаў Нацбанк Беларусі ў свой чорны спіс.
Ну мяркуецца что ён потрапіў туды что гэта рашэнне звязана с апошнімі санкцыямі Евросоюза, якія забараняюць сделки з лічбавым рублём і крыптарэзідэнтамі з Беларусі. Нейкім чынам вось гэтае рашэнне ПКО банка можа паўплываць на шараговых беларусаў, якія едуць там у Польшу там ці яшчэ там што-небудзь. Не, насамрэч Нацбанк не выдае нейкіх картачак для беларусаў, якімі яны карыстаюцца у адпачынках у іншых краінах. Гэта насамрэч датычыцца толькі экспартных транзакцый і імпартных транзакцый, каб яны не праводзіліся вось у гэтым лічбавым рубле праз Нацбанк, які выпускае Нацбанк. Таму тут не будзе ніякага дачынення да саміх беларусаў. Але, на жаль, гэты факт сведчыць аб тым, што санкцыі ў дачыненні фінансавага сектара Беларусі яны ўзмацняюцца. І мы ўжо бачылі шмат разоў, асабіста гэта датычыцца Польшы, калі ўводзяцца нейкія санкцыі, напрыклад, у дачыненні нейкіх банкаў, даже насамрэч расійскіх, і потым у санкцыйным спісе стаіць, што у дачыненні да Беларусі аднолькавыя санкцыі вводзяцца, то Польша не разбіраецца і наўпрост не адчыняе, прыпыняе адчыняць банкаўскія рахункі для простых беларусаў. І потым ты нічога не можаш даказаць, што яны ссылаюцца на нейкія санкцыі, на введзенне нейкіх санкцый, але у дачыненні беларусаў не было ніякіх введено санкцый, што ім не патрэбны, вернее, што ім патрэбна адмаўляць у адкрыцці рахункаў на тэрыторыі Польшы у польскіх банкаў. Таму гэта можа быць нейкі такі званочак у дачыненні да таго, як будуць імплементаваць гэтыя рашэнні санкцыйны на тэрыторыі Польшы. І ці не будуць пад вось гэтыя санкцыі прапісваць усю забарону на адкрыццё рахункаў для беларусаў, якія жывуць у Польшы, і так далей. Тут больш на гэта будзе паўплываць і можа паўплываць. Добра, давайте тады можа быць да то, што бліжэй да людзей, а гэта звычайныя там прадстаўнікі малога і сярэдняга бізнеса і іпэшнікі так званыя, якія працуюць у Беларусі. Толькі што вось стала вядома статыстыка Белстата за мінулы год, за 25 год, і там указана, што на 1 студзеня 25 года давно было, но тым не менш, у Беларусі налічвалася 204,4 тысячи ІП, а гэта на 33 тысячи альбо на 14% менш, чым годам раней, то бок у 24 годзе. А гэта, я нагадаю, што на 1 студзеня 25 года, то бок год яшчэ прайшоў больш, яшчэ за гэты час, відаць, яшчэ больш знікла іпэшнікаў. І пра што гэта сведчыць? Ну просто час адыходзіць іпэшнікаў ці вот нешта іншае. Як гэта увогуле на ўзроўні там і на фармаванне нейкага рынка, жыцця, паслуг рынка, ўсяго астатняга паўплывае? Слухайце, перш за ўсё, канешне, гэта рэзультат той палітыкі, якую праводзіць рэжым Лукашенка. Калі яны увялі правіла, што прадпрымальнікі не маюць магчымасці працаваць па асабістым накірунках, таксама убралі гэта, скасавалі гэтую, не гэта па беларускай мове, калі падаткі былі зніжаныя, упрощенная система падаткаабкладання. Ну, спрошчаная система, так. Спрошчаная, вось. І гэта ўсё, канешне, прывяло да таго, што прадпрымальнікаў становіцца менш. А хто такія прадпрымальнікі? Ну, перш за ўсё, гэта людзі, якія стваралі не толькі працоўныя месцы і самі працавалі, гэта людзі, якія плацілі падаткі, асабіста, калі мы гаворым пра рэгіёны.
І вось калі такіх прадпрымальнікаў менш, тады і канешне у рэгіёнах становіцца менш падаткаў, якія прыходзяць у местныя бюджэты. Таксама тут неабходна глядзець на тую статыстыку, якая таксама паказвае, колькі новых юрыдычных асоб было створана, таму што частка ўсё ж індывідуальных прадпрымальнікаў перайшлі ў форму юрыдычнай асобы. Але гэта вельмі маленькая частка, больш прадпрымальнікаў ці перасталі існаваць, ці наўпрост ішлі ў серую зону. І вось гэта насамрэч вельмі дрэнна, таму што ў Беларусі так было доўгі час існавала і нікуды не дзявалася праблема шэрай эканомікі, шэрага рынку, шэрых зарплат і гэтак далей. І зараз гэта будзе толькі ўмацоўвацца, таму што жыць прост становіцца толькі складаней з кожным днём. І беларусы, якія дагэтуль аформілі прадпрымальніцтва, плацілі падаткі па гэтай спрошчанай сістэме, удзельнічалі ў эканамічных працэсах сваёй краіны, зараз яны наўпрост выйшлі ў шэрую зону, але гэта не вызначае, што яны перасталі працаваць. І вот знайсці іх знайдуць, даже калі іх знайдуць. Ім дадуць нейкі штраф, яны заплацяць гэты штраф, але яны не будуць вяртацца ў легальны статус. І таму гэта вялікая праблема, якая будзе толькі нарастаць зараз. І вось я таксама бачыла добрую статыстыку, якая выйшла зусім недавно, якая датычыцца не толькі прадпрымальнікаў, але і малога і сярэдняга бізнеса. Іх уклад у ВВП гэта каля 17%. І гэта вялікая лічба насамрэч. І калі гэтага малога бізнеса і сярэдняга будзе станавіцца менш і менш, а гэта таксама так, таму што асноўныя накірункі працы для малога і сярэдняга бізнеса гэта транспарт і розніца. І вось як працаваць у розніцы, калі рэгуляванне цэн існуе з 22-го года і нікуды не дзіваецца, улады яго не адмяняюць. І як працаваць далей, гэта ўсё становіцца складаней і складаней кожны дзень. І таму гэта таксама будзе паўплываць на маленькі і сярэдні бізнес у Беларусі. Таму гэта вельмі дрэнныя рэчы, што датычыцца прадпрымальнікаў, што датычыцца малога і сярэдняга бізнеса. І мы будзем бачыць хутка тое, што вось гэтае знікненне якаснага бізнеса, які ствараў і працоўныя месцы, і плаціў падаткі, яно прыводзіць не толькі да таго, што людзі вымушаны выходзіць у нейкую шэрую зону, але таксама людзі будуць вымушаны з'язджаць з краіны, таму што калі адно дело, калі чалавек, напрыклад, застаўся без працы ў Мінскі ці мінскім рэгіёне і можа знайсці себе працу нейкую з больш-менш нейкім заробкам, які там прыблізны да сярэдняга заробка ў краіне, які зараз больш за $1000 па афіцыйным данным. Але калі мы гаворым пра людзей, якія, напрыклад, былі прадпрымальнікамі ў нейкіх гарадах да 100 000 насельніцтва, куды яны пойдуць працаваць? Там тыя прадпрыемствы, якія зараз працуюць, яны практычна ўсе ў рэгіёнах непрыбытковыя. Яны жывуць толькі за кошт датацыі з дзяржаўнага бюджэту. І гэта жах, насамрэч. Я зараз рыхтую рэформу дзяржаўнага сектара, прадпрыемстваў дзяржаўных, і мы робім з маёй камандай такую онлайн-платформу, дзе можна будзе пабачыць мапу дзяржаўных прадпрыемств і іх эканамічнае становішча, фінансавыя паказчыкі і да якой катэгорыі яны адносяцца, ці стратэгічнае гэта прадпрыемства, ці градаабразуючае і гэтак далей. І вось што можна з ім зрабіць? Ці ён пойдзе пад прыватызацыю, ці нейкі антыкрызісны менеджмент неабходны на гэтым прадпрыемствам. І мы зараз запускаем гэтую платформу, там будзе пілотных 100 прадпрыемстваў па розных рэгіёнах, але далей мы будзем дапаўняць, таму што на сённяшні дзень у нас ужо ёсць дадзеныя па больш чым 700 прадпрыемстваў дзяржаўных. Вось.
І вось што датычыцца гэтых прадпрыемстваў, вот глядзіш на Віцебская вобласць, Магілёўская вобласць, ніводнага дзяржаўнага прадпрыемства, які дае прыбытак, ніводнага. Ну гэта насамрэч жах. Што тады будзе працаваць у рэгіёне, калі дзяржаўныя прадпрыемствы не працуюць і калі прадпрымальнікаў бізнес душаць і душаць кожны год і не даюць ім працаваць. Хто будзе ствараць працоўныя месцы? Хто будзе плаціць падаткі ў бюджэт? Калі ні аднім не даюць развівацца, а другія наўпрост не развіваюцца, таму што яны не ўмеюць. Там тыя людзі, якія кіруюць гэтымі прадпрыемствамі, гэтыя людзі, якія павінны не там працаваць. Але вот у гэтай сітуацыі можа быць выратуе, як бы гэта не цынічна гучала, перавод, умоўна кажучы, прадпрыемстваў на вайсковыя рэйкі. Ну вайна ідзе, ну што зробіш, будуць зарабляць на вайне, як зарабляе ўжо вялізная колькасць прадпрыемстваў і так беларускіх. Ну гэта так, але не ўсе прадпрыемства ёсць магчымасць пераарыентаваць на ВПК, на вытворчасць ВПК. Гэта дакладна, таму што ну і перш за ўсё няма магчымасці пераўтварыць іх у такія прадпрыемства. А другое пытанне, ці гатовая Расія плаціць за гэтыя заказы. Таму што тое, што зараз плаціцца, гэта не тыя грошы, якія, напрыклад, былі ў 22-м ці ў 23-м годзе. Гэта не тыя аб'ёмы, гэта не тыя магчымасці, гэта заўсёды нейкая дэбіторская запазычанасць па гэтым прадпрыемствам, па гэтым заказам. Таму ты павінен перш за ўсё знайсці грошы, каб мадэрнізаваць гэтае прадпрыемства, потом вырашыць, што працаваць, каб у цябе былі заказы добрыя і добрыя аб'ёмы па гэтых заказах. І трэцяе, табе патрэбны гаранты, што цябе заплоцяць за гэтыя заказы. Але тут няма ніводнага па кожнаму кроку ніводнай гарантыі няма. Таму гэта не так проста, не ўсе прадпрыемствы ператворыш на ВПК. Спадарня Аліса, я разумею, што шмат якія звесткі закрытыя, іх немагчыма здабыць, гэта ўжо стала дзяржаўнай падаткавай там ці яшчэ якой-небудзь таямніцай. Вось, да прыкладу, нашыя калегі з бюро расказалі пра тое, што з 25-го года фінансавыя паказчыкі медыахолдынга, якім кіруе нявестка Лукашэнкі, зрабілі дзяржаўнай падатковай таямніцай і немагчыма нічога пра іх даведацца. Але калі мы кажам пра рост коштаў, пра там інфляцыю, пра ўсё астатняе, ці можна рабіць высновы і как бы казаць рэальна, на якім узроўні зараз знаходіцца дабрабыт беларусаў? Я читаю трэц і там трапляю, дзе пішуць людзі пра тое, што, скажем, сёння 1500 рублёў гэта ні пра што. Некалькі разоў у краму сходить і ўсё. Ну і как бы думаешь, ну як это ж прынцыпе как бы нормальная сума нават у доларах збольшага. Ну как это ні пра што? Сапраўды ўсё вот так вот, ці там, скажем, нагнетаюць у гэтых трэцах усё? Ну вось тут насамрэч вельмі цікавае становішча ўнутры краіны, таму што з аднаго боку мы маем заробкі, якія беларусы привыклі і для іх вельмі звычайна пераводзіць іх у даляры. Але зараз тое, што мы заводзім у Беларусь, гэта у большай ступені гэта тыя тавары, якія мы завозім праз Расію, з Расіі і так далей. Калі мы паглядзім на курс беларускага рубля ў дачыненні да расійскага, мы пабачым іншую карціну, таму што расійскі курс вельмі ўмацаваўся, расійскі рубль вельмі ўмацаваўся у параўнанні з беларускім, і таму ўсё, што мы пакупаем у Расіі, мы прывозім, і гэтыя кошты яны становяцца даражэй і даражэй і перакладаюцца на плечы патрабіцелей беларускіх спажыўцоў. Вось. І тут больш надо глядзець не на тое, колькі даляраў зараз я зарабляю, да, или там атрымліваю у якасці пенсіі ці нейкага пасобія, а колькі каштуе тавары ў крамах. Таму што калі мы ідзем у крамы, мы бачым, што было цікавае інтэрв'ю Чабатара, які параўнаў
перыяд першых 4 месяцаў гэтага года з 19 годам і сказаў, што у нас на тым жа ўзроўні інфляцыя зараз знаходзіцца. Але ён не дадаў вельмі важны факт, што ў 2019 не было ніякага рэгулявання коштаў. То бок у нас зараз, як у 19 годзе, ўзровень інфляцыі, але пры тым, што ў нас існуе і працуе вось гэтае рэгуляванне коштаў у краіне. Інфляцыя зараз на ўзроўні 7,5%, але заробкі выраслі ў натуральным выражэнні толькі на 8%. Гэта за першы квартал. І вось што мы бачым, то есть зазор вельмі маленькі застаецца, менш за 0,5%. Калі гэтыя кошты будуць расці яшчэ больш, яшчэ хутчэй, то тых заробкаў, якія плацяць зараз людзі, і той рост заробкаў, ён будзе неадчувальны для беларусаў. Але таксама гэта афіцыйная статыстыка па інфляцыі, але ёсць таксама тыя тавары, на якія не дзейнічае вось гэтае правіла рэгулявання коштаў, і там інфляцыя па 60%, па 300% на некаторыя тавары. Калі мы возьмем цукеркі, кофе, напрыклад, таксама па некатораму мясу такая інфляцыя. То бок тыя тавары, якія пользуются паўсядненным попытам у беларусаў, яны даражаюць намного хутчэй, чым той афіцыйны ўзровень інфляцыі, пра які гавораць беларускія чыноўнікі. І таму, канешне, зараз беларусам вельмі складана жыць, таму што, напрыклад, калі ў табе пенсія 1200 беларускіх рублёў ці 1000 рублёў, но гэта зусім нішто, каб пражыць. Спачатку неабходна заплаціць камунальныя паслугі, паслугі сувязі мабільныя, якая зараз каштуе вельмі шмат, і вельмі дрэнныя па якасці паслугі яны прадстаўляюць за гэтыя кошты, але ўсё роўна плаціць патрэбна за той же інтэрнэт і гэтак далей. Калі ты ўсё заплаціш, у цябе застаецца 300-400 рублёў на руках. Ну як жыць за гэтыя грошы? Гэта 1-2 разы схадзіць у крам. Ну вось так жывуць пенсіянеры. Але мы яшчэ не падлічылі розныя медыкаменты, лекарства, якія патрэбны пенсіянерам. І то ж самае датычыцца простых беларусаў, якія жывуць у рэгіёнах, працуюць на нейкіх прадпрыемствах і атрымліваюць заробкі там 1500-2000 беларускіх рублёў да вычыта гэтых падаткаў. Таму вось так. Ну, у далярах добра выходзіць. А калі мы тавары прывозім з Расіі, напрыклад, ну, і трацім іх у беларускіх рублях у Беларусі, то гэта атрымліваецца не вельмі добра. Ну так, і на гэтым фоне размовы пра тое, што, ну, в прынцыпе, можна работу другую знайсці сабе, наколькі гэта рэальна, на ваш погляд? Слухайте, у меня такі быў ролик у маім тиктоке. Я зрабіла караценькую вырыску, калі Ігор Тур казаў па дзяржаўнаму тэлебачанню, што вось беларусы зажрались, не хочуць працаваць, і што яны павінны знайсці сябе нейкую іншую працу, а не сядзець на жопе роўна, ён казаў. Гэта даслоўна вось яго цытата. І гэты ролик сабраў больш за 500 000 праглядаў і шмат тысячаў каментароў беларусаў, якія вось пайшлі шукаць гэтую іншую працу і пішуць тыя заробкі, якія яны насамрэч атрымліваюць. Калі яны атрымліваюць там, напрыклад, 1500 рублёў, так гэта 1,5 ставкі. А калі спаць наўпрост беларусам? Калі мы гаворым пра іншую працу знайсці, хто у нас зараз зарабляе? Ну, нейкі фінансавы сектар, хто працуе у фінансавым сектары, там супрацоўнікі банку і гэтак далей. Яны зарабляюць там ад 2,5 до 4000 беларускіх рублёў. IT-спецыялісты, страхаванне. Ну вось у гэтых накірунках можна зарабляць трошкі больш грошай. Але не кожны можа пайсці ў гэты накірунак. Это першае. І другое, калі ўсе пойдуць працаваць у тыя накірункі, дзе плацяць грошы, хто будзе вучыць нашых дзяцей?
хто будзе вадзіць аўтобусы, хто будзе не ведаю там працаваць на розных прадпрыемствах. Зараз інжынеры атрымліваюць заробкі ў рэгіёнах па 2,5 па 2300 беларускіх рублёў. Ну гэта гэта ж якія гэта грошы для інжынера, калі інжынер, напрыклад, у той же Польшы атрымлівае па 2500 евро. То бок тут знайсці іншую працу, канешне, можна знайсці іншую працу, укласці трошки грошай у сваю адукацыю, атрымаць нейкія веды, за якія зараз плацяць грошы. Але гэта не ўсе маюць магчымасць на гэта, перш за ўсё. Па-другое, няма столькі вакансій з такімі заробкамі. Больш-менш якія датычацца сярэдняга заробку па краіне. Зараз гэта 2970, калі я не памыляюсь, беларускіх рублёў, 2970. Таму, калі ты жывеш у нейкім рэгіёне, у цябе толькі некалькі шляхоў. Гэта ці рабіць бізнес, але мы зараз с вами размаўлялі пра прадпрымальніку, як іх душаць, і што магчымасці зрабіць нейкі бізнес, заснаваць усё менш і менш у Беларусі, ці атрымаць нейкія новыя сучасныя веды, але таксама не ва ўсіх ёсць магчымасць атрымліваць гэтыя веды, адукацыю, плаціць за адукацыю і так далей. Але іншай працы, іншага шляху няма. Ну так, пагрозы новые, ведаеце, читаю заголовки и просто страшно становится, калі там скажут: ситуация с арендой жилья у Мінску, цены взбесились, на рынку нерухомости у Мінску чарговы рекорд, чыноўнікі працягваюць адбіраць нерухомасць у тых, хто з'ехаў за мяжу, и гэтак далей. Я уже не кажу про навіны, про чарговае банкрутство прадпрыемства, выстаўленне там на торги и гэтак далей. Слухайте, нагнетают що ж таки, ці сапраўды ситуация вельмі далёкая аптымістычнай? Слухайте, вот что датычыцца нерухомасці, я насамрэч апошні тыдзень вельмі шмат назіраю розных ролікаў у тыктоке, якія кватэры прадаюцца, колькі яны каштуюць і так далей. Я у шоке, шчыра кажучы, таму што такія кошты, як, напрыклад, у нейкім іншым горадзе ў Аўстрыі, і тут ты можаш узяць нейкі крэдыт пад 2-3%, іпатэку з вельмі маленькім першым узносам. Але калі гэта параўноўваць з тымі умовамі ў Беларусі, я не ведаю, хто гэтыя кватэры пакупае, дзе яны зарабляюць гэтыя грошы. Вось адкажыце мне, калі ласка. І такое пытанне ў шмат якіх гледачоў гэтых ролікаў, калі яны бачаць такія кошты на гэтыя кватэры. Я не разумею сітуацыю зараз на рынке нерухомасці, таму што так, мы бачым з аднаго боку заробкі ў далярах растуць, але кошты таксама растуць, то бок патрэбы беларусаў яны растуць. Мы таксама гэта бачым на спажывецкіх таварах. Напрыклад, Белстат публікаваў статыстыку, гэта афіцыйныя дадзеныя, што по итогам першага квартала беларусы трацяць у дзень 32 рубля, калі ідуць у магазин на чалавека. Калі у прошлым годзе гэта было там 28 рублёў ці 27. То бок гэта бачна і па карзіне пакупак, па ўсяму, па паслугах, па коштах на паслугі і так далей. І насамрэч я бачу наступнае у Беларусі. То бок адбываецца расслаенне насельніцтва. Адні становяцца больш багатымі, нешта робяць, напрыклад, там працуюць на тых жа прадпрыемствах, якія працуюць на ВПК расійскія. А асноўная маса насельніцтва — гэта людзі, якія працуюць на простых прадпрыемствах, і яны зарабляюць менш грошаў. І гэты разрыв ён становіцца велізарным. І з кожным годам ён нарошваецца, становіцца все больш і больш.
І гэта вельмі дрэнная рэч, таму што гэта прыводзіць заўсёды да сацыяльнай напружанасці ўнутры краіны. Калі адні бачаць, што ёсць новыя раёны, шмат аўтамабіляў новых і гэтак далей, тыя, хто жыве ў старых нейкіх кватэрах, не маюць ніякай магчымасці зрабіць рамонт, не маюць магчымасці збіраць дзетак у школу, не маюць магчымасці браць нейкія крэдыты па добрых процентах. Гэта ўсё прыводзіць да сацыяльнай напружанасці ў краіне. Таму сітуацыя вельмі дрэнная як для рэжыма Лукашэнкі, так і для самых беларусаў. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, но але я нагадаю ўсім, што мы сустрэнемся са спадарняй Алісай праз тыдзень, а каб ну как бы падтрымліваць цікавасць да гэтай тэмы, калі ласка, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі спадарні Алісы, на яе Instagram, TikTok, іншае. YouTube уже перасталі весці? Пакуль што не веду. Ну, так что на социальные сетки. Ну и безумоўно не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорадио, натисните на звоночек, поставьте падабаечку, каб не пропустить нашу наступную сустрэчу и размову со спадарняй Алісай. Дзякуй вялікі, до сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, до побачення, жыве вечна.